колерам. Асабліва яркім і маляўнічым быў жаночы касцюм. Ён складаўся з сарочкі, спадніцы рабака, фартуха, корсата, хусткі ці чапца. Колеры на спадніцы нагадваюць вясёлку, радугу. Таму чаргаванне розных колераў — чырвоны, сіні, зялёны, жоўты, фіялетавы — называлі вясёлкаю, радужкай. На спадніцы яны падоўжаны. Сама спадніца мае чорны колер і даўжыню ніжэй калена. У поясе сабрана ў складкі. Фартух таксама мае чорны колер і падоўжанае размяшчэнне палос. Ён абшыты па нізу карункай. На таліі сабраны ў складачку і завязваецца ззаду. У Брэсцкім раёне у вёсцы Гута захаваліся касцюмы, якім больш за 100 гадоў. Яны прадстаўлены сёння вашаму позірку.